Вось. Прывітанне, сябры. Добрай раніцы, я не ведаю, які ў вас зараз час, гэта першы гікаўскі. Калі вам здаецца, што мы звар'яцелі і 30 снежня выпускаем падкаст, не, мы гэта робім спецыйна, таму што вам трэба пад нешта нарызаць салаты. І няхай гэта будзем мы. Вось. Со мной Віталь, прывітанне. Александр, прывітанне. Александр. Вось. І у нас, мы ўжо даўным-даўно зразумелі, што ў наш падкаст можна патрапіць толькі калі цябе клічуць Лёха. Лёха, прывітанне, ты у нас ужо другі раз. Прывітанне, Лёха. Йоу. Ці што мы запісалі... І той другі таксама прывітанне. Ці што мы запісалі даволі раз'ёбную частку для нашага патрыёна, падпісвайцеся. Большая частка, якой была пра палітыку. Да, атрымалася пра палітыку, хаця хацелі, каб Лёха нам распавёў пра свае асабістыя праекты, але ён таксама і распавёў. Вось. Чым мы сёння займаемся? Мы сёння займаемся тым, што мы будзем... Да, мы будзем сёння размаўляць пра часы нашага дзяцінства, калі дрэвы былі вышэйшыя, трава больш каляровая. Калі Пітер Мулінье мне абяцаў тое, што дрэвы будуць расці ў рэальным часе. Так. Бляха, як гэта праект? Фэйбл. Ага, ты пра... Не, а памятаеш, у яго быў праект пра хлопчыка, з якім ты, тыпу, камунікуеш праз Kinect. Ай, господи, які таксама расце ў рэальным часе. Там же гэта лайно. Пітер Мулінье ўвогуле наёбшчык. Пітер Мулінье, так. Таму мне вельмі падабаецца першы Фэйбл і не падабаецца другі Фэйбл і так далей. Бо ведаеш цікавы факт, што да першага Фэйблу Пітер Мулінье прыклаў руку, калі Фэйбл быў амаль скончаны. Вось. А на вторым, а на другім Фэйбле ён быў цалкам, тыпу, ён такі, вось, я буду рабіць гэтую гульню. І там сацыяльная частка вельмі добрая, то бок там ёсць праца, там ёсць бізнес, там ёсць жаніцьба, разводы, ўсё гэта, але няма ніякага сюжэту, блядь. Вось. Коротко про Зельду. Таму што, блядь, Пітер Мулінье. Так, мы як звычайна п'ем нешта безалкагольнае. Сёння нам патрапіў безалкагольны віскі, які нам прывез Гаўраш з Польшчы. Ваня, вялікі дзякуй. Вось зараз будзем яго упатрабляць. Вось. Лёх, ты што-небудзь п'еш сёння? Нет, я зараз нічога не п'ю, у мяне нічога ў руках няма. Ну ладно, тады мы будзем. Тады толькі мы п'ем, як гэта чытаецца? Пврызеро. Хуета. Бля, Вы зараз жартуеце, што ён безалкагольны? Не, мы не п'ем алкаголю ўвогуле, ні кропля. Мы зусім не п'ем. Ну, типа, нон-алкаголік. Ачмурэць. Да. Гэта асабістая пазіцыя. Ён пахне як нешта медыцынскае. Шкарпэткамі ён пахне для мяне. Таму давайте пачнем. Я не ведаю, як у вас. Тыпу, вось я зараз ваше меркаванне спытаю. Для усіх, для большасці людзей, якія нарадзіліся ў 90-е ці напрыканцы 80-х і ўвайшлі ў геймінг, больш за ўсё гэта звязана з 8-біткамі. Таму што, хутчэй за ўсё, у вас першыя гульні былі 8-біткі, а ў мяне першыя гульні былі на ПК. Таму што першая гульня... Таму што ты мажор. Не, у мяне не было ПК. У мяне у мамы на працы у мамы быў ПК, і яна мяне час ад часу, калі яна працавала па выходных, а моя мама вельмі да халеры працавала ў той час, яна мяне брала на працу, і на працы яна мяне садзіла за соседні комп, і на ім яна мне включала гульню Chips. Яна была пра тое, што хлопец хадзіў і збіраў кампутарныя чыпы. І гэта такі даволі сімулятор праграміста? Не, гэта просто такі нешта накшталт пазлу ці нешта такое. Таму давайте спачатку хочу спытаць у вас, якая першая гульня, у якую вы згулялі? З чаго пачаўся ваш вось гэты шлях асабісты у геймінг? Самае першае. Да, самае першае. Вось калі зараз. Насамрэч не ведаю, но мне здаецца, што гэта ўсё ж такі быў Тетрис. Я да баці на працу прыйшоў, вось, ён мяне пасадзіў на стул, такі, сядзі. Вось, а потым прыходзіць праз 5 хвіліначак такі, і пойдзем нешта цікавае пакажу. Вось, я пайшоў. Ён мяне я так разумею, у гэты ЭВМ пакой прывёў, вось, і там інжынер сидзеў, я вось не ведаю толькі, што за комп такі быў. Але мне здаецца, монітор ты больш быў старэйшы за каляровы. нас. Колькі табе зараз год?
Что-что? Ты, мне здаецца, больш старэйшы за нас. Колькі табе зараз год? Да, мне 37 гадоў. Окей, і гэта прыблізна які год быў? 86 год нараджэння ў мяне. Каб ты разумеў, я нараджуся праз 7 год. Гэта так дакладна 10 пачатак 90-х быў, вось мне здаецца, так я быў зусім малы. Вось і гэты манітор каляровы ён быў, бо гэтыя фігуркі у Тетрыса былі разнакаляровыя. Так атрымліваецца, ты гуляў у той самы Тетрыс пажытнага? Нет, гэта быў не Тетрыс, вось я пра гэта і хацеў распавесці, бо зараз я памятаю добра, што ён быў зроблены зусім інакш. Так, гэта былі вось гэтыя фігуркі з пантамімы, якія, савецкія дзеці добра павінны памятаць пантаміму, вось гэтую. Я таксама іх пазнаў у гэтых фігурках. Вось, але яны былі, другія, не як у пажытнага. Вось я калі глядзеў, як ён распрацоўваў гэтую праграму сваю, як яна выглядала, мне здаецца, што хтосьці паглядзеў, што ёсць вось такі Тетрыс і зрабіў свой. Вось. Гэта, нейкі клон Тетрысу быў, дарэчы. Вось. Гэта добра памятаю, вось як зараз, насамрэч. І я вось толькі што не памятаю, якая гульня была раней, бо у майго дзядзі байт быў кампутер. Вось. І ён таксама вось, і ён там з касеты ставіў гульні, і там таксама быў нейкі такі шмап, простенькі шмап, які можа быць на байце, увогуле на спектруме. Вось, там па вадзе нейкі катер такі ездзіў і страляўся ў ворагаў. Я зусім не памятаю, як гэтая гульня называецца, але мне здаецца, што, па-першае, я ўсё ж Тетрыс пабачыў. Вось. Пипец. Да. Ты не ведаў, што на аудыокасетах былі гульні? Клон Тетрыса. І я на дадзены момант такі, ведаеш, я ў камп'ютарным клубе Олін шутер першы раз пагуляў. Я тут, канешне, зараз магу ўвогуле зараз у спаміны палезці, бо я яшчэ памятаю, як у Анапу з маці ездзіў і быў у аркадных, гуляўся ў аркадныя кабінеты сапраўдныя. Мне таксама было такое. Слухай, мне колькі гадоў 5-6 было. Вось, і там былі сапраўдныя аркадныя кабінеты. Канёк-гарбунок гульню памятаю добра, была такая. І яшчэ там пра трансформераў нейкіх роботаў трэба было вырабляць, у них былі пушкі на розных участках корпусу, ці не ведаю на чым. І там яны страляліся у адзін аднаго. Вось, якія яшчэ гульні былі. І там гоначкі гэтыя ўсе памятаюць, як там руль гэты круціш, вось, і ездзіш ці днём, ці ўначы. Не памятаю назву, дарэчы, але па апісанню, мне здаецца, хтосьці ўспомніць, што гэта была за гульня. У мяне першая гульня на аркадным аўтамаце была, гэта быў House of the Dead. Чыма нехта ведае, да. Гэта быў недзе 98-99 год, то бок я быў, сапраўды маленькім, і у Макілёве, там, дзе зараз стаіць гандлёвы цэнтр Панарама, раней вось на гэтым абрыве стаяла некалькі ларькоў, вось, і у адным з іх быў прыставачны клуб. Там стаялі першыя плойкі і стаялі некалькі аркадных кабінетаў. І там быў аркадны кабінет, дзе быў House of the Dead самы першы, і ты з пісталетам страляў па гэтым зомбакам. Вось, і вось гэта маё першае. Гэта і быў нейкі аркадны сімулятор, гоначны, але я дакладна не памятаю, якая гэта гульня была. Гэта быў не ўмоўны Gran Turismo ці Need for Speed, гэта было нешта больш ноунеймнае, але гэта тады сапраўдна ўраджвала. Вядома, што там быў толькі руль і две педалі, то бок не было ні магчымасці пераключаць перадачы і так далее, і так далее. То бок гэта было такое зусім базіснае кіраванне аўтамабілем. Але для мяне вось на той момант я памятаю, што я бачыў застаўкі гулень на першую плойку, і мне здавалася, што людзі проста глядзяць кіно. Таму што для мяне гэта было настолькі вау на той момант, што
дзіцячы мозг, ён жа на той момант ён не адупляе ўвогуле, што такое кампутарная графіка. І я памятаю даволі добра пачатак першай касцэны з першага Resident Evil, і я вельмі добра памятаю, што лакалізацыі там ніякай не было, таму што тады ўсё лакалізавалася праз промпт той же самы, ну то бок праз першыя перакладнічскія праграмы. І я памятаю, што каб пачаць гульню трэба было націснуць на кнопку чытаць, пісаць, а каб запусціць сохранение трэба было нажаць чытаць. Вось. Ну там потому что тады не было магчымасці перакладаць гульні, яны перакладаліся праз аўтаматыку, і там пиздец промптам нейкім. Да. Тыпу ніякіх намёкаў на сюжэт, нічога такого. Там былі умоўна субтытры. Про гэта забыцца можна было. Да, там былі умоўныя субтытры на кірыліцы, але разабраць які-небудзь сэнс было немагчыма, таму што гэта просто быў набор словаў. А вы на вуліцы гулялі калі-небудзь? Не, вядома. Вас пагулялі? На вуліцы. На вуліцы? Так, конечно. Для мяне, просто, каб вы разумелі, мне калі бабуля набыла Sega Mega Drive 1636 8 біт, вось, гэта была кансоль за 50 000 з кірмашу. Вось, я там, першая моя гульня была Гриффины, хотел сказать, Флинстоуны. Вось, Флинстоуны, Чип и Дейл, вось такое. Ну, у тебя была 8-бітная кансоль. Ну так. І я такі прыбегаў дадому, такі, нешта трэба парабіць, што парабіць, сяду пагуляю. Я гуляў 30 хвілін, літаральна, паміраў і такі, добра, все, і пабежаў. І вось мой прям шлях, калі я такі, вось, відэагульні гэта прышпільна, я такі, ален-шутер. Вось, я такі, вау, гэта цікава, гэта можна нешта рабіць. Потым і там героі панесліся, і ўсё гэта. А гульня, у якую я прям вось не вылазю, мне тады толькі набылі кампутар, і я сабе недзе спампаваў, не спампаваў, набыў у пракаце дискаў, я ўзяў сабе Fable. Вось, і у той момант я такі, вось чаму ты так любіш? Так. Окей. У цябе, атрымліваецца, першая кансоль была 8-бітка ноунеймаўская. Лёх, у цябе што было? Таксама клон Фамікома нейкі, які Фуджі ці Фагі яго звалі. Вось, таксама на кірмашы быў куплены дзесьці там за 50 ці 100 тысяч рублёў. У мяне была, ведаеш, што хутчэй за ўсё ты чуў пра такое, паколькі ты калекцыянер. Прыстаўка гэта называлася Магістр, і гэта была 8-бітная прыстаўка, але яна выглядала як клавіатура. Компьютерная. І у яе можна было всунуць картридж і падсоединіць джойстики. Вось, але ў мяне ніколі не было картриджу, там, каб можна было нешта печатаць. Вось. Таму быў такі спецыяльны картридж. Да, я ведаю, што ён быў, але ён ніколі мне ў жыцці ў рукі не трапляўся. І для мяне вось галоўная гульня на вось гэтай 8-бітнай кансолі. Гэта зразумела, гэта Марыо, Супер Марыо Брос першы. Таму што, ён тады ва ўсіх быў, і ў кожным пракаце ён каштаваў даволі танна. Але колькі ў мяне было гэтых, у мяне быў картридж 99 гулень Марыо, якая адна ад адной адрознівались там галавой Марыо. Да, нешта накшталт. Вось у меня таксама такая была. Чаму я Марыо першага вот гэтага вось ненавіджу. Просто ненавіджу. Таму што я бачу розных Марыо. Адзін картридж быў цэлы год. Я нічога іншага не гуляў. Бля, так само больш не гуляў. Я памятаю, што там не вельмі танныя былі. Я памятаю, там быў мод на Марыо, дзе звычайны ж Марыо ідзе злева направа, а ў мяне там ён быў адзеркалены, і ён ішоў справа налево. І гэта адзінае, чым ён адрозніваўся. Далей гэта просто звычайны Марыо, просто адзеркалены, і ўсё. Таму цудоўна. Да, таму я б на такой паглядзеў, ведаю. Калі вы геймдизайнер, просто калі хацеце зрабіць моды для сваёй гульні, просто перазарніце яе ў іншую старонку. Знаеш, іншы экспірыенс. Уяві Ведьмара 3, ты ажыўляеш дзікае паляванне і даходзіш да моманту, калі вы з Цыры трэніруецеся ў Каэр-Мурхене. Такі, я гульню прайшоў. Гэта яшчэ адзін мод, ці што? Цудоўна.
Я не ведаю, як у вас. Для мяне галоўная кансоль, на якой я пагуляў у большасці за ўсё гульняў, гэта была першая плойка. Таму што я вось з гэтых шчаслівых дзяцей, у якіх была першая плойка. Ты з мажору, я ж кажу. Ну да, атрымліваць. Не, ну там, напрыклад, у мяне ніколі ў Мажорчык. Мяне ніколі ў жыцці не было геймбоя, а мой першы геймбой з'явіўся тады, калі мне ўжо было тыпу 25, і я такі, ебать, я дарослы чалавек, ці можна я сабе наконец-то набуду гэты геймбой? Слухай, у мяне ў 12 год з'явіўся камп'ютар, і ён у мяне быў да 17 год, ну то 5 год. І адзінае, што я ў ім абнавіў, гэта новы жорсткі дыск. Ось, і ўсё, я такі, ну гэтага дастаткова, ён жа будзе так лепей працаваць. Ось, я замест там 256 гігабайт купіў на 512. Такі цудоўна. Вось, і гэта ўся моя пляцоўка гульнявая, на якой я прайшоў вельмі шмат гульняў. Вось, і... А? Ну, ты продолжай. Ну вось, і першая, ну вось, пасля 8-біткі, першая кансоль, якая ў мяне з'явілася, гэта быў Nintendo Switch. Праз вельмі шмат часу. Не кепска. Ну так. Ну і ў выніку я яго падсадзіў на кансолі так, што ён увогуле не хоча гуляць на ПК. Я на ПК зараз, ну я не бачу сэнсу, па-першае. Па-другое, у мяне з ПК толькі MacBook. Вось, ну таксама. Ну тады зразумела. Так, я магчыма і хацеў бы сабе ПК, але я такі, ну усе ж гульні, якія ёсць на ПК, ёсць і на Максе. Да. Вось я такі, навошта мне тады ПК? Давай цяпер. Якая галоўная гульнявая кансоль у тваім жыцці? У мяне, ну вось, мне здаецца, Famicom. Ну, клоны Famicom. Але мы ўсё ж такі будзем пра Famicom казаць. Я затое, каб я ненавіджу слова Dendy. Я ўвогуле супраць яго стаўлюся, бо гэта не савецкая распрацоўка, гэта не расейская распрацоўка, гэта не наша родная кансоль, як там любяць. Ой, калі я не памыляюся, гэта срамы Famicom. Тайваньская яна ці? Тайваньская, так, гэта тайваньская кансоль, дакладней гэта клон Famicom. Вось, таму я звычайна называю гульні для Famicom ці NES, таму што гульні для Dendy не існуе, таму што няма такой кансолі, як Dendy. Dendy гэта клон Famicom. Вось, ну гэта маё ўраджанне, гэта мои гікоўскія такія забабоны. Вось, і так я лічу, што гэта 8-бітка, але я вось што хацеў сказаць, у мяне ў гэтым плане было вельмі цікавае дзяцінства, што ў мяне толькі былі вось 8-бітка і Sega. Ну і Sega Mega Drive, канешне. І аднак я бачыў амаль усе кансолі і гуляўся на кампутары тады, калі кампутара ўвогуле нікога не існавала. Я гуляўся ў Геймбой. Гэта былі пачатак 90-х. Вось, чаму? Таму што моя соседка па пляцоўкі, яна была, ну, такая заможная вельмі. Там у яе бацькі былі такія, я ўжо не памятаю, кім працавалі. Вось, ну, грошаў было у іх да халеры. У яе быў Геймбой. Вось, я браў яе ў Геймбой гуляцца. Добра памятаю, як ось у маім сэрцайкі сядзіць глыбока-глыбока, гэта Wario Land. Super Mario 3, як яго клічуць. Самая першая гульня пра Wario. Вось, я ў яе гуляўся, і там можна было сохраняцца. І гэтыя сохранення, яны працавалі. Таму што я памятаю, што калі гуляўся 8-біткі, вось, ты калі там жаў нейкі сейф, ён не працаваў. А вось на геймбоі гэта працавала. Потым што, у яе быў кампутар, я бачыў, што такое Doom, я бачыў, што такое Wolfenstein, вось, ведаў пра ўсё гэта. Потым, што з цікавага, я з Гомелю сам. Аднак, як гэта перадача завецца, там, дзе бонусы і гейм-овер яе вядуць? Ад вінта, вось. Там яны паказвалі і ўсе астатнія гэтыя ў пачатку 90-х гадоў тэлеперадачы пра гульні і гэтак далей. Там Nintendo 64 паказвалі. Вось, і ўсе такія, ой, нідзе няма гэтай прыстаўкі, цікава, як бы там у яе пагуляцца і ўсё гэтак далей. Аднак у Гомеле на старым аэрадроме там быў нейкі магазин тэхнікі, там быў рынок такі небольшы, наколькі я помню, і калі далей трохі прайсцісь, там быў магазин тэхнікі.
Ось там былі тэлефоны, тэлефоны, так, звычайныя, не сотавыя, Правадныя. Айфон, ведаеш, на той момант. без дроту тэлефоны з антэнкай. Ось тэлевізары, відеамагнітафоны усялякія, і быў асобны аддзел з кансолямі. Ось, і там была N64. Ніхуя! Я добра памятаю. Я в ахуі, вось я зараз пра гэта ўспамінаю і такі, what the fuck, у Гомеле гандлявалі N64. Вось, гэта пиздец. Я вось пра гэта зараз думаю, такі, what the fuck. І гэта была N64, вось гэтыя велізарныя коробкі такія. Цікава, дзе яны гульні для N64 набывалі ў Гомелі ў той час. Вось, я не ведаю, я просто в ахуі дагэтуль знаходжуся. І зараз, што яшчэ памятаю, там гульня была НХЛ, я глядзеў на яе і такі, бля, яны ж як сапраўдныя. А што будзе далей, калі графіка яшчэ скокне? А ты, зразумееш, гэта трыугольнікі такія там бегаюць по экрану, а я такі гляджу, вось гэта як сапраўдныя. Што я хочу сказаць, што 3D у той час было, канешне, крывое, хуёвае, выглядала вельмі хуёва, але гэта вау-эфект ўсё ж такі мела. Як мае быць. Таму што я глядзеў і я захапляўся. Мне было да дупы, што гэта трыугольнікі такія крывыя і непрыгожыя. Гэта ўражвала, вельмі сильна ўражвала. Вось. І што яшчэ? Таксама я і PS1 бачыў і гуляўся, бо ў майго сябра таксама была PS1. І кампутер быў у суседа, дзе Героі 2 заўжды таксама ў сэрцайкі. Гэта Героі 2 One Love. Таксама гісторыя з героямі пачалася з герояў другіх, а не з трэціх. Вось. Трэці, канешне, гэта не спрачаюся, што гэта культ, і мне яна, канешне, вельмі падабаецца. Вось. Потым я бачыў Dreamcast. Таксама Samurai Showdown гуляўся, але ў хлопца была толькі адна гэтая гульня, таму што нідзе немагчыма было набыць дыскі з гульнямі на той момант, і была толькі гульня Samurai Showdown. Вось, і ён такі небарака быў, што яму не во што гуляцца было. І вось гэта ўсё. То есть у мяне амаль нічога не было, але я бачыў шмат чаго і гуляўся ў шмат чаго. Наконт Dreamcastу ёсць пытанне, як да чалавека, які калекцыянуе кансолі. Dreamcast ты раз'ёб, тыпу, Dreamcast, канешне, раз'ёб. Гэта сапраўдна вельмі ахуенная кансоль, бо просто у мяне не было Dreamcast, Dreamcast быў у майго сябра. І я прайшоў усе галоўныя тайтлы Dreamcast, то бок я гуляў і ў Jet Set Radio, я гуляў і ў Heavy Metal, я гуляў у гэтага, на Crazy Taxi і так далее, і так далее. Вось. Бачу, што Вось, і для мяне Dreamcast гэта просто, я не ведаю, гэта пляцоўка, пра якую я марыў. Я б з задавальненнем сваю першую плойку на той момант, просто я б яе выкінуў у сметніцу, калі у мяне б з'явіўся Dreamcast. Dreamcast гэта быў узровень такі, вельмі салідны. І гэта адна з галоўных рэчэй, чаму гэта там хутчэй за ўсё ведаюць слухачы нашага падкасту, якія даўно з намі. Мне не падабаецца DualShock. Вось усё з гэтым. Таму што калісьці ка мне ў рукі патрапіў кантролер Dreamcastу, а ці што, калі вы гэтага не ведалі, чувакі, якія распрацоўвалі кантролер для Dreamcastу, пасля распрацавалі кантролер Xbox. Вось. Xbox гэта ўвогуле Dreamcast 2, можна лічыць. Да. І вось для мяне, вось зараз для мяне няма больш зручнага кантролера, чым зараз. Бей посуду, блядь. Я ноут заліў. Чакай. Пакуль мой ноут падыхае, вось кантролер ад Dreamcastу. Ой, Dreamcastу ад Xbox. Так, гэты кантролер по Dreamcastу, што я яшчэ хацеў дадаць, так, ён хоць і выглядае такім велізарным. Вось я гляжу. Ён такі масіўны, ведаеш, вось, і здаецца, што а як ім кіраваць, як он у руках у цябе трымацца будзе і ўвогуле. Аднак, калі ты бярэш яго насамрэч і пачынаеш гуляцца, ён вельмі зручны. Ён у руках як, сядзіць.
Ён пасуе, я не ведаю, як яшчэ сказаць. Гэта самы зручны кантролер, які я толькі трымаў у руках. Што у вас там адбываецца? Я таксама, ты можаш вольны хор выключыць? Прабачце, панове. Спыністы. Ну, вось ён же, ну, мне падаецца, што я нават калі яго зараз возьму са сваім памерам рук, мне падаецца, ён мне будзе незручны. Вось. Але, ну, у той жа момант ён вельмі падобны да кантролера ад бакса. Да. Ну, так. Ён, ведаеш, ён распрацаваны быў, я не ведаю. Гэта геніяльныя канструктары, на мой погляд, хто кантролер для Dreamcast рабіў. Але ён пасуе як у дзіцячых руках, і таксама у далонях дарослага. Ім аднолькава кожны можа карыстацца. Ён вельмі зручны. Так, тут вось у яго адрозненне ад звычайнага Xbox-аўскага тое, што у яго пасярэдзіне няма ніякіх кнопак, і табе не трэба цягнуцца, як гэта робіцца на баксе, а тут ты просто паклаў, і у цябе вось две паловы, і спакойна ты імі кіруеш. Калі яшчэ і карта памяці з экраном. Вось, я толькі хацеў сказаць, для мяне гэта выглядала проста як касмічны карабль. Вось гэта раз'ёб. Да. Я потым даведаўся, што ў першай плойкі такое таксама было, але мы гэтага не бачылі, таму што оно там было ва ўмоўнай Японіі. Гэта не зусім тое. Так, я разумею. Вось. Але ёсць знаёмыя, хто гуляўся ў Resident Evil на Dreamcast, і яны кажуць, што вось калі ў гэтую гульню гуляешся з гэтай картай памяццю, гэта насамрэч раз'ёб. Ты бачыш свой узровень здароўя. Вось. Ну і там астатнюю дадатковую інфармацыю. Для яго вельмі прышпільны пісталет. У табе два экраны, ну, кінескоп твой телек гэты стаіць, і на кантролера экранчык. І вось такі эфект, ну, Next Generation. Вось Next Generation і ніяк амаль нічога не дадаць. Мне так падабаецца за вами глядзець. Просто стол вялікі. Да, мы на розных канцах. Безалкагольныя віскі, вось цікава, насамрэч. Да, даволі раз'ёбісты, дарэчы. Ну, ён як такі сок з нейкімі травамі. Да, нешта. Ён мне, вось я ўчора казаў, што гэта, калі б віскар быў газірованы, а гэта вось безалкагольны віскар, гэта віскар, у якім больш няма газаў, які пастаяў доўга адчыненым, адкрытым, адкаркованым. Зачыніць зверху. Вось. І тыпу туды яшчэ крыху егермейстеру дадалі. Да, вельмі падобна. Вось. Цікава. Мы пра гульню ўвогуле размаўлялі. У вас былі нейкія абставіны, пры якіх вам набылі, ну, тыпу, камп'ютар ці нешта, там, кансоль якую-небудзь? Бо, напрыклад, мне набылі... Якія абставіны? Ну, вось, глядзі, памёр. Мне, напрыклад, набылі камп'ютар, таму што я пачаў у бацькоў грошы красці на камп'ютарны клуб. Сур'ёзна? Так. І яны такія, нам танней будзе набыць табе камп'ютар свой. Колькі ты грошай у іх скраў? Слухай, аднойчы я скраў 50 000, я думаў, што гэтага ніхто не замеціць. Гэта быў 2007 год. Тыпу, даляр прыблізна па 2500 на той момант. Нават меней, мне падаецца. Мабыць, 2200. Так. Я дакладна не памятаю, колькі. 2007 год. Ну, 2007 гэта я ўжо пафарбаваўся ў чорны і думаў аб тым, што я металіст. А я грошы у бацькоў на камп'ютарны клуб краў. Да. Ось так. Яны такія, добра, мы набудам табе камп'ютар. Окей. Не, мне такого не было. Не, ну, калі такія абставіны, то вось гэты Famiclone, калі мне бацькі набылі. Ну, таму што у кожнага ён ёсць. Вось, я да ўсіх бегаў гуляць, там знікаў на вельмі доўгі час, уночы вяртаўся да хаты. Там ўжо бацькі тэлефанавалі другім бацькам маіх сяброў, што Алексей, у вас так, а няхай дамоў ужо піздуе. Підар. Вось. І потым, ну, так купілі, потым сегу, як мне набылі. Я гуляўся ў 8-бітку, мне здаецца, вельмі доўгі час, прыйшоў баця, піздануў нагой па ёй і сказаў, копіць. Вось, таму што я нават на вуліцу туды не выходзіў. Вось. І дзесьці
паўгады без прыстаўкі сядзеў, пакутаваў вельмі дужа. Вось. І потым бацька на дзень нараджэння мне ўсё ж такі Sega Mega Drive 16 набыў. Вось. І прыкладна да класу якога? 9-го, гэта, мне здаецца, 98-99, ну, пачатак 2000-х дзесьці. Вось, набылі кампутар, але не мне, а брату, таму што ён скончыў школу і ўнівер паступіў для вучобы. Канечне. Але мы з братам спілілі толькі ва ўсё, што магчыма, інтэрнэт, Аська і ўсё гэтак далей. Вось такія падставы, наверное. АРЦ-чаты. О, ИРЦ. Я застал такое, я добра памятаю. Бля, мы учора даведалі, што людзі некаторыя не ведаюць, што такое ў сеці .бай і не ведаюць, што такое гасцевы інтэрнэт. Да, таксама было. Мы просто прывітанне табе. Да, мы просто сустрачаліся з людзьмі, да, якія не ведаюць, што такое інтэрнэт 1.0. Вось. Бля, вельмі дзіўны факт. Бляха, я памятаю Фіданет. Я памятаю людзей, якія сядзелі ў Фіданеце. Мне здаецца, зараз, калі я буду з кімсьці размаўляць, ну, з непагруджоным чалавекам, які просто ў гэтае пытанне пагруджоны, і не будзе ведаць, што такое Фіданет. Просто, дакладна. Ці тое, што ён дасіх існуе. Фіданет існуе дасіх. Канешне, канешне. Там дыалап толькі патрэбен, і ўсё. Гэта ў тэлефоннай сеці ўсё існуе. Ось, і што прышпіл, які у Гомеле у нас таксама былі, ну, такія местачковыя фразы, фразеалагізмы і нешта такое. І шмат чаго гэта было ў Фіданеце распрацована, калі так. Вось, напрыклад, даже памятаю, я сегодня утром весел, я сегодня очень весел, утром гопника повесил. Вось, і гэта па Гомелю гуляла амаль, ну, у кожнага. Бля, у нас быў такі chat.makilёў.бай. Ну, типу, звычайная час суполка 2000-х гарадская. І там заўсёды тусаваліся нефармалы. І я памятаю, там была нейкая дзяўчына, якая пісала вершы, і яе заўсёды сцебал чувак з нікнеймом FAQ. І яна напісала якісьці верш, і ён на гэта ёй адказаў: «Меня милый не ебёт, разобью пизду об лёд». Вось. Мы тады не ведалі, што такое мемы, але гэтая цытата просто разлетелася. А плюс радыо, хто-нибудь памятае? Плюс радыо? А плюс радыо. А плюс? Так. Не памятаю. Сабака плюс радыо. Гэта не цікава, гэта не правда. Гэта інтэрнэт-радыо было. Гэта было адно з першых інтэрнэт-радыо. На гэта патрэбен быў анлім, а не, гэта беларускае было. Гэта яно было выключна па гасцевому інтэрнэту. А, тады калі Байфлай яшчэ радыо патрэбна. Так. На афіцыйным сайце. У мяне не было сецівы, я па дыалапу сядзеў. Не, так я таксама па дыалапу спачатку сядзеў, потым калі ў меня з'явіўся ADSL інтэрнэт, з'явіўся гасцевы, вядома. ADSL у меня толькі... Я толькі даведаўся, што такое ADSL, калі універ паступіў. Вось і ўсё. Для мяне ADSL інтэрнэт прыйшоў разам з World of Warcraft. Я пачаў гуляць у World of Warcraft у класік яшчэ на той момант, то бок яшчэ на той момант не выйшаў Burning Crusade. Вось, у мяне з'явіўся кампутар тады, і я пачаў праз дыалап інтэрнэт гуляць у World of Warcraft, але гэта было лета, і я летам пайшоў працаваць на рынок будаўнічы. Вось, я там на подпіску. Да, я таскаў розныя цяжкасці. Я працаваў месцы, дзе гандлявалі рубероідам. Я таскаў вось гэты рубероід. І я гэта рабіў, каб аплачваць сабе інтэрнэт. Тыпу, інтэрнэт тады каштаваў, які 2007 атрымліваецца год, ён каштаваў 35 000 рублёў за тое, каб у цябе быў 1 гігабайт трафіку на Байфлай ва знешні інтэрнэт. 35 000 рублёў, гэта 3,5 рублей. Да. Хочу сказаць, што 35 000 хіба інтэрнэт каштаваў? Да. Гэта быў тыпу самы такі маленькі тарыф, які толькі быў. Ён не танны тады быў інтэрнэт. Ну, гэта вельмі не танны тарыф. Гэта вельмі не танна.
Типу, Ды ён увогуле быў не танны. Да, гэта не про тое, што гэта было пиздос як так. Спачатку інтэрнэт у меня безліміт просто не было вельмі доўгі час. У меня былі па карткам гэтым байфлашкі. Да. Калі ў Магілёве з'явіўся шпаркі дамавік, гэта іншы правайдер інтэрнэту, гэта просто да, і цікава, што ён насамрэч зваўся беларускай мовай шпаркі дамавік. Вось гэта спачатку была сетка просто лакальная на раёне, дзе адмін, я не ведаю адкуль яго былі грошы, але яны падлучылі спутнікавы інтэрнэт, і ты мог набываць трафіку, іх тебе трэба было падлучыцца ў гэтую сетку, і тебе быў звычайны спутнікавы інтэрнэт, на якім, сука, усё лётала. Таму што ў мяне быў знаёмы, які тады жыў на 30 год перамогі, ну, гэта раён на Магілёве. І вось там адтуль прыйшла гэтая сетка, і ў яго быў гэты інтэрнэт. І я памятаю, што ў мяне за DSL інтэрнэтам, там, напрыклад, спампаваць відарыс з якой-небудзь голай вайфу займала 35 хвілін, каб адзін відарыс толькі спампаваць. Вось. Ну, ты, хто карыстаўся дыалап інтэрнэтам, яны пра гэта ведаюць. Гэта калі ты яшчэ яна прагружаецца. Да. Маці за дзецьмі. Але я дакладна памятаю, што ён мог спампаваць, напрыклад, гіфку спакойна, якую-небудзь. Вау. Да, не, чувак, на той момант ты што, так я разумею просто. А мабыць, яшчэ і кліп нейкі. Да. І я заўсёды да яго хадзіў, яму вельмі падабаўся гурт Children of Bodom, і ён заўсёды пампаваў, тыпу, ён знайшоў недзе, дзе можна было спампаваць іх кліпы. І вось на той момант... Ты ж таксама бачыў гэты недарэндерны In Your Face? Ну так. Я памятаю, што на той момант выйшаў іх лайв у Стокгольме, і ён спампаваў DVD-шку гэтага лайву з інтэрнэту. І я памятаю то, што мы прыязджалі да яго дамой і разам з іншымі знаёмымі і глядзелі разам гэты канцэрт. Ну, тыпу, Ютуба не існуе. Вось. А гэта быў той момант, калі у мяне у кампе стаяў CD-прывад яшчэ. То бок у мяне нават і DVD не было. А канцэрт важыў там умоўных 1,2 гігабайты. То бок ён не владзіў на звычайную CD-шку. А мы яшчэ не разумелі, як разбіць гэта там, напрыклад, архівамі на некалькі файлаў, каб запісаць гэта на некалькі CD-шак. І атрымліваецца, што я не мог у яго нават яго спампаваць ніяк. Адзіная магчымасць паглядзець канцэрт Children of Bodom была прыехаць да яго дамой і паглядзець у яго дома. Вось. Гэта вельмі такі незвычайны. Гэта чувак, які тусоўкі у сябе заўсёды збіраў. Да, гэта насамрэч быў такі чувак. У нас, я памятаю, быў момант, у нас адзін чувак адкрыў камп'ютарны клуб. Ён, ну, гэта просто быў вельмі стары будынак. Ну, каб ты зразумеў, там уваход трэба было дзверь гэтую дзервяную просто паддымаць і адчыняць. Вось. І ў адзін момант мы просто зразумелі, што вось стаіць пакой, дзе стаяць 4 камп'ютара, і тут другі пакой, і нас хлопец кліча, кажа, ідзіце паглядзіце. А мы глядзім, у яго, курва, в мешках деньги лежаць просто в мешках. Там, ну, поток людзей несканчанны быў. Людзі да яго ўсё ішлі, але яго закрылі. Вось гэта бізнес. Так. Да, не, насамрэч тады на камп'ютарных клубах піздос колькі падымалі грошы. Так, у нас адзін адкрыў камп'ютарны клуб, а потым выкупіў другую частку будынку, і там більярдны адкрыў. Клёва. Вось, але гэта вельмі незвычайна, таму што вы памятаеце, якія камп'ютары былі ў камп'ютарных клубах? Гэта, ну, пиздец, гэта было вось самае таннае лампавая голова. Да, самае таннае офіснае лайно, якое было, і нягледзячы на тое, што яны зараблялі нармальна грошай, хутчэй за ўсё. Каб шла і добра ўжо. Да, вось там трэба, каб ён цягнуў CS-ку, потым Warcraft ці StarCraft, калі ўжо пачалі гуляць РТС. Ну, Quake 3 яшчэ. Да, і ўмоўны вось Quake 3, Underground і так далей. То бок... Unreal яшчэ быў тады. Unreal! Які раз'ёбны быў Unreal. Мне здаецца, што калі вось я бы абіраў шутер, які больш за ўсё паўплываў на маё жыццё, я проста не вельмі моцна гуляю ў шутары, яны мне не падабаюцца. Сказала Лёха, у якога, блядь, плаціна у Halo Infinite, блядь. Вось. Больш за ўсё паўплываў Unreal. Да, больш за ўсё. Так сама. Было такое, так. І потым ужо Квака. Слухай, мне здаецца, што я ў Кваку просто не так шмат гуляў, бо, ну, тыпу, я па ўзросту не вельмі падыходжу пад Кваку, таму што, каб застаць пік Квакі, трэба было нарадзіцца, мне здаецца, год на 7-8 раней. Таму што... Ну, так.
Таму Так, што такі бум тады быў. да, таму што я памятаю КС-ку 1.0, калі яна толькі з'явілася і як дадатак яшчэ калі ты гуляў КС-ку 1.0, ты спачатку яе запускаў, гэта просто была мапа, якая ты загружаў праз Half-Life першы. Было такое. Там быў CS Assault, Я нават Dust першы быў. той самы карт. КС памятаю з большага. Я вельмі добра вось маё ўсё такое сталенне, оно прыйшлося на КС 1.4. Вось. Потым КС 1.5 была, а калі ўжо быў КС 1.6, то я ўжо быў прям падлеткам, які ў яго рубіўся. Я вось КС ненавіджу. І ведаеце чаму? Чаму? Таму што ў яго толькі гопнікі гуляліся у камп'ютарных клубах. Ось, я хацеў у Кваку гуляцца, ніхто не хацеў са мной гуляцца ў Кваку. У Unreal таксама ніхто не хацеў. І я потым дамовіўся з уладальнікам гэтага клуба. Я прыносіў свае дыскі. У меня кампутара не было, але былі дыскі. Ось, і як зараз памятаю, князь была такая гульня. Ось, я яго усталёўваў і гуляўся. Суваў дыск, пагуляюся ў яго, засейвлюся. Ось, і потым колькі 30 хвілінак, гадзінку, вось так, на колькі грошай хапала, пагуляўся. Ось, і ўсё. І што, вось, мне здаецца, і ратавала мяне ад гопнікаў. Яны падыходзілі да мяне, глядзелі такія. Просто. Бля, во што ён такое гуляецца, нахуй, не в пізду. І аджымалі кампы ў падлеткаў, якія ў КС-ку гуляліся. А мяне не чапалі. Аднак я быў патлаты ўжо тады. Мяне яны не чапалі. Тут, мне здаецца, ты тады сам шкафом ужо быў. Не, я быў швабрай, вельмі сухі. Вось, і мяне пакрыўдзіць было вельмі проста. Окей. Эма Кор, говно. Прыгай! Бля. На кеды наступіў. А вось мне, дарэчы, вось гэты раз мы пра ностальгію, у мяне вось гэты музычны час, калі ўсе вельмі моцна там пра стигмату расійскую казалі і так далей. Просто я не ведаю, як у іншых гарадах Беларусі. Тонкая красная ніч. Да, вось для мяне 2007 у большасці за ўсяго звязаны з гуртам Таварыш Маузер, з гуртам Глюкі, які тады быў. Ты просто называеш сваю тусоўку. То бок з беларускай музыкай. Таму што, ну вось, Таму што ты тусаваўся гэтым асяроддзе. Ну так. Бля, вось мне ў гэтым плане павезло, таму што ў 2007 годзе я пазнаёміўся з Ромкай Дурыкам. І ён мяне вташчыў тусоўку, якая... Вось гэта вельмі цікавы момант, таму што Рома на той момант, калі ён граў у Маузеры, ён быў беларускамоўным. І ён мяне прыташчыў на колу, там быў малады фронт, і ўсе размаўлялі па-беларуску. Мы гэта ўжо чулі недзе. Да, я пра гэта распавядаў. Вось, і вось, блядь, наколькі мне пашанцавала ў Магілёве просто, блядь, убачыць беларускамоўнага чалавека. Просто Магілёў цалкам не гэтае месца. У майго брата ў класе беларускамоўны хлопец быў. То есть мой брат яшчэ, старэйшы мой брат, ось, і ў яго ў класе быў хлопец, які выключна на беларускай мове размаўляў. Вось гэта пиздец. Да, таксама. І таксама у Гомелі, які таксама цалкам расійскамоўнае месца. У Гомельскім раёне ёсць беларускамоўныя вёскі і так далей, і так далей. Гэта дакладна. Але сам горад у Гомель... Вельмі шмат. Да. Я ведаю. Ты з адной з іх. Так. Не, я б не сказаў, што у нас вельмі беларускамоўны. У нас, ведаеш, такі нейкі свой лоеўскі вайб у мове. Вось, таму што у нас там ідзе і сумесі украінскай мовы, і беларускай мовы, і там крышачку мордарскай мовы. Вось усяго гэтага. Вось, і таму час ад часу, калі я тэлефаную свайму сябру, такі, што ты кажаш? Я не разумею. Не, дарэчы, Магілёў, Гомель, гэта ж бліжэй да Рашкі. І там такія больш расійскамоўныя вайбы адчуваюцца, канешне. Вось, і беларускамоўнага чалавека сустрэць у Гомелі было, гэта вось неяк штосьці вау. Да, а потым ты сустрачаеш якога-небудзь чалавека, які там жыў у умоўнай Градненскай вобласці, блядь, які з самага дзяцінства, у якога бацькі беларускамоўныя,
бабка з дзедам беларускамоўныя, які ўсё жыццё паміж сабой, у іх ніколі не было бабка твоя пытання. курва была. Да, у іх ніколі не было пытання, на якой мове яны размаўляюць, яны ўсё жыццё размаўлялі па-беларуску, ўсё жыццё хадзілі ў беларускамоўныя школе і потым, блядь, састолкнуліся з расійскай мовай, вось як учора дзяўчыны у нас дома сядзелі, яны састолкнуліся з расійскай мовай толькі калі пайшлі навучацца ва універсітэт. Так. Ахуеть. Да, і для іх было піздос як неёмка, таму што вось... Тыпу, каб ты разумеў, яны з вёскі насельніцтвам 1600 чалавек. Ну, гэта, зноў-такі, гэта не вёска, гэта пасёлак гарадскі. Не, гэта вёска. Ну, так, гэта дакладна вёска. Да, вось, і гэта вельмі цікава, таму што я ў гэтым асяроддзі ўвогуле не рос, я яго ніколі не бачыў. У мяне ёсць знаёмая з Магілёва, у якой бацькі прынцыпова, ну, тыпу, дахуя прынцыповыя, і вось яны выхоўвалі дзяцей там з 90-х на беларускай мове. А у іх не было гэтага пытання прынцыповасці, то бок гэта звычайнае асяроддзе было. Гэта вельмі класна, што нават улічваючы тое, што яны зумеры, вельмі класна, што вось ёсць яшчэ месца, дзе зумеры могуць быць выхаваны на беларускай мове. Гэта круто. Вось, і вельмі цікавы момант, што вось гэты час нефармальных суполак, музыкі і першага інтэрнэту у мяне вельмі моцна сувязаны з гульнямі. Тыпу, мне здаецца, што ў падлеткавым узросце я кожную хвіліну штосьці гуляў. Таму што, ну, тады ж выходзілі настолькі, ведаеце, грунтоўныя праекты, вось там накшталт не трапіўся ў 2000, здаецца, ў 7-м годзе я пагуляў упершыню ў Morrowind. То бок даволі позна. А не, здаецца, у 2006-м, таму што яшчэ не выйшла Oblivion. Вось. І для мяне просто Morrowind, ён просто перагартнуў. Вы разумееш, да Morrowinda я гуляў... Не існавала нічога. Не, я гуляў ва ўсе гульні, то бок мне не было розніцы ва што гуляць. Тыпу, для мяне нармалёва было пагуляць у 8-бітнага Маре, у Кантру і у там умоўны Unreal. І пасля з'яўлення ў маём жыцці Morrowinda я такі, ну ўсё, я больш не магу не гуляць ні ва што, акрамя RPG. Вось у мяне такі быў момант, калі я Might and Magic пагуляўся, 7. Да. Яшчэ які Dungeon Crawler быў. Вось гэта было маё такое сталяванне таго, што я стаў такі фанат RPG-шак. Бо калі я пагуляўся ў Might and Magic, гэта проста мой мір перагарнуўся з ног да галавы. Вось, і я такі, мне гэты жанр падабаецца, піздос. Вось, і потым так уже і Morrowindy пашлі, і нешта такое, і я гуляўся ў асноўным толькі у RPG-шкі. Гэтыя Neverwinter Nights яшчэ. Такое. Зараз будзе ода кахання першаму Neverwinter. Ну, пачынай. Бля, глядзі, у той момант, калі усе гралі у Diablo, для мяне галоўнай гульнёй на той момант... мне не падабаўся. Для мяне галоўнай гульнёй на той момант быў Neverwinter Nights. Па-першае, ён мяне пазнаёміў з рэдакцыяй правіл D&D 3, Приспало. Я не памятаю, якая, мне здаецца, там не 3.5. 3.5 третья, здаецца, 3. Да, 3.5, мне здаецца, была у Neverwinter Nights 2, які я таксама да дырза прайшоў. Вось. І па-другое, першае, што мне трапілася з Neverwinter, мне трапілася не арыгінальная кампанія. Мабыць, ты ведаеш, што існуе фанацкая кампанія Damnation of Levor. Як тыпу пракляцце, праклён для вора атрымліваецца. Вось. І гэты фанацкі патч, ён, мне здаецца, нават лепей арыгінальнай кампаніі BioWare. Вось. Там, то бок, там так же сама ўсё адбываецца ў забытых каралеўствах і так далей, але там ёсць, ну, тыпу, яны вельмі моцна прапрацаваліся над квестамі, яна была вельмі цікавая і пры гэтым вельмі хардкорная. І потым мне патрапілася арыгінальны Neverwinter Nights, які я таксама з просто велічэзным задавальненнем прайшоў. І Neverwinter Nights мяне пазнаёміла з тым, што і баёўка, і нейкія правілы, калі яны не казуальныя, ад гэтага, сука, яшчэ цікавей. Таму што я памятаю, што калі я пачаў углыбляцца ў мультикласіраванне, я прыйшоў, у мяне на той момант не было інтэрнэту яшчэ. Я прыйшоў да свайго сябра, у якога быў дыалаб, і мы спампавалі на расійскай мове рэдакцыю правіл D&D,
і я сядзеў, ён просто захаваў HTML старонку, і я дома сядзеў, я запісаў на диск і чытаў яе ўсё пра мультикласіраванне, каб Ты запампаваў на диск HTML сторонку? Чувак, блядь, на той момант не было іншай. Да я разумею, но я просто на дадзены момант я такі, блядь, адкуль мы вырваліся? Да. Вось, і я памятаю тое, што ўсё, што мне было незразумела, я там чытаў. І вось там, напрыклад, калі я яшчэ нармальна не гуляў у Baldur's Gate 3, але перад тым, як сесці і прайсці трэці Baldur's Gate, а пасля Новага года, хутчэй за ўсё, я гэта зраблю. Я з задавальненнем спачатку адкрою новы... Сама каханне. Вось, бляха, для мяне каханне першы Baldur's Gate, першы і другі Baldur's Gate, больш за ўсё другі, конечно. Першы, вось, так. Да, таму... За монах, слова. Да. Бля, монкі ввогуле такія лютыя, што ў Neverwinter Nights. Гэта раз'ёб да, просто, да. блядь, магія на іх не працуе ніяк. Да. Рабі, што хочаш, і кулакі потым плюс 4, блядь. Пізда. А ты, мабыць, гуляў дзе-небудзь на шардах Neverwinter? Типу на серваках. Не гуляў. У меня тады з інтэрнетам кепска вельмі было. У меня быў вопыт, я потом уже гуляў на шардах і по першаму Neverwinter, і по другому Neverwinter. І Монк гэта ўвогуле самы, блядь, дисбалансны клас, таму што калі было нейкае PvP афіцыйнае на серваке, ну там трэба разумець, што PvP у Neverwinter Nights на шардах няма. Там трэба заўсёды, каб гейммастер рабіў PvP-зону, і ты, хто туды заходзіць, вось. І самае дисбаланснае заўсёды гэта былі монкі. Ну просто таго, што яго фізічна не забіць, таму што яго да халеры рэзістаў, па яму ён вельмі моцны ў варотлівасці, па яму хуй просто калі-небудзь пападзеш. А па-трэцяе, таму што ён просто кулакамі цябе разносіць твар. Ты нічога з гэтым не можаш зарабіць. Вось тупа нічога. Таму што я дакладна не памятаю, які там у яго быў спел. У яго быў баф, калі на кожны трэці удар ён заўсёды крытаваў. І все, пиздец, ты ім нічога не зробіш. Там у яго яшчэ была асаблівасць, гэта там ён адзін раз, канешне, на дзень мог яе рабіць, але там дамаг, ну я не ведаю, под 90 быў. Ось, гэта накрыт налажыць, яшчэ на нейкія мадыфікатары, і табе просто one-шотіць. Ну каб тебе было, Вадзім, зразумела, нармалёва прапампованы танк, тыпу там умоўны варыянт, ён меў, ну тыпу 70 хп, гэта дохуя, а у тебя тут тышка на 90. Ось. Ну ты да боса прыходзіш, дракона бачыш. Да, дракон у Neverwinter гэта, ну і ўвогуле у Baldur's Gate і ўсюль. Дракон гэта пиздец. Гэта ты яго лупіш некалькі дзён просто. Ён табе забівае, ты load save, вось гэтак все робіш. Прыходзіць монк, б'е гэтую тычку ў 90, і потым просто рукамі месіць гэтага дракона, і дракону пізда. Вось. Это самы дисбалансны. Але яшчэ памятаю, што ў першым Neverwinter самы бессэнсоўны клас быў гэты Бард. Таму што ён нічога... Вось гэта так. Ён яшчэ на той момант не быў такім дисбалансным, як зараз, таму што зараз іх вельмі моцна апнулі, і зараз бардамі можна нагібаць усё, што толькі можна. Нават без мультикласіравання ты можаш... Да, ты мог. Але з барда, я не памятаю, з яго можна было зрабіць выйсці ў асасіна, і тады было больш-менш раз'ёбна. Ну, не з барда, ты выходзіў з паляўнічага, дадаваў туды барда, і тады ты мог сам сабе бафаць і выйсці ў клинок ночы, калі я не памыляюся. А паляўнічы гэта dual wield, мне здаецца. Ну, зброя ў двух руках, так? Да. Ага. Вось, і, канешне, блях, вот цяпер трэба будзе, блядь, Neverwinter Nights перапраходзіць. Вось я зараз таксама лічу, бля. Не, ютрыце ведьмары добра сидіцца. Ну да. Ой, ну і гуляюся ў свае гэтыя AAA next-gen гульні. Сапраўдныя пацаны нікому гэта не патрэбна. На сваём свіче гуляюся. Я памятаю, калі анансавалі ММО па Neverwinter, якая Neverwinter онлайн, мне на секунду здавалася, што, ну, гэта будзе Neverwinter в онлайне, а не тое, што выйшла. І я такі, бля, хачу пагуляць. Ну, для мяне гэта было па ўражаннях, мне здавалася, што гэта вось як быў мой шарт родны, але там будзе да халеры людзей, а не 5. Вось.
і канешне Як моцна ты памыляўся. да я тады яшчэ не быў знаёмы са смеццёвымі праектамі, але ёсць людзі, якія кажуць, што насамрэч ён вельмі не кепскі, і ён жа і да сіх існуе, Ён да сіх працуе. да, там ёсць свае гульцы і ўсё такое, але гэта зусім не пра Neverwinter, зусім не пра правілы Neverwinter. Ой, блядь, ну давайте будем гулять только у той Ну, самой D&D, Neverwinter, всё ж. блядь. Да, давайте астатні Neverwinter Нахуй просто нам забаранім. ввогуле нешта новае, блядь. Давайте вось. І Ведьмар першы, до вельмі добрая гульня. Я б з задавальненнем Блядь, я вось гэты Baldur's Gate 3 яшчэ не гуляўся. Я вось, ведаеце, Мы неяк таксама. палохаюся ў яго гуляцца, бо я першы гуляў, прайшоў, другі гуляў, прайшоў. А вось трэці ён, блядь, ну не ведаю. Там таксама D&D, там, ну, вы гуляліся хто-небудзь? Не, мы яшчэ вось, не, мы яшчэ- мы заробку Вось, чекаем. Да, мы- Я нічога не чытаў пра яго, не даведваўся. Вось і не ведаю, там D&D сістэма Так. захована ці не. Яна Да-да-да. ўжо самыя апошнія апрацоўкі. Што там так, што не так. Вось і мне здаецца, я калі пагуляюсь яе, буду не настолькі уражаны, калі гуляўся ў першую і другую частку. І такі Конечно. буду гуляцца. Бля, ну гэта ж не тое. Там А трэба, вось там гэта трэба рабіць зніжку навошта? пра тое, Бля, а што тут гэта на цябе медведь паўплывала ебецца. калісьці. Ну не было такого Медведь ў Baldur's Gate. Ну что гэта такое? Гэта было только у Temple of Elemental Evil, когда мой эльф-пірат за гнома ажаніліся яны. Вось, я сам того не ведаючы распачаў любоўную лінію. Ось, і потым у канцы, калі я прайшоў The Temple of Elemental Evil, яны ў канцы ажаніліся. І я такі, вау. Я так у А я Damnation просто of Leeward хацеў да з сябе гномам пірата. паебаўся. Ось, я просто хацеў атрад пірата, а ён улюбіўся ў майго гнома, закахаўся. Ну, бля, ну Вось слухай, такі вот попыт. там же ДНД, ну, то бок так, гэты крынжовы момент з медведем, гэта добра, але ж, ну, Да чо, да гульня што добрая. Крынжовы момент быў у Dragon Age, У выпуске Forspoken. калі ты браў у атрад гэтага эльфа у першым Dragon Age, і ён такі тыпу з табой тусіць, а потым ён да цябе Які бухае ўвесь час? Да, Ага. потым ён да цябе падыходзіць у лагеры і такі тыпу, слухай, хлопча, мне тут і хлапцы падабаюцца, можа мы з табой гэта, і побач стаіць Морган такая, я для цябе жарт, блядь. А ведаеш, як у мяне было? Ну, Я захаваў гульню перад гэтым, паябаўся з эльфам, потым загрузіўся, і гэтага не было. як жаль, што ў жыцці так не працуе. Ось, і я такі, ведаеш, ну гэта не залічваецца. Мой галоўны персанаж, ён дагэтуль натурал, усё, гэтага не было. А навошта ты ебаўся з эльфам? Пацаны, не зашкварыўся. Усё яшчэ магу спаць не пад шконкай. На жаль, канешне, з Шэйлай нельга было любоўнай лініі зрабіць. Але Вось як мне гэта каменны вельмі голем. падабалася, таму што калі з Морган, ты просто з Морган мог пераспаць толькі таму, што ты дарыш падарункі. І тыпу Морган давала табе за тое, што ты ёй просто нешта прыносіў. Умоўна, Вось ведаеш, ведаеш, такая гульня, ну там талерантнасць, інклюзіўнасць, усё гэтак далей. Аднак ты дзяўчыне падарункі робіш, і яна за гэта дае. І тут такі сядзіш, разважаеш, штосьці тут не то. Не то вось. Неяк захавалі, ведаеце, вось гэтую свінню, якую ты спаткнешся. Ну так, так. Бля, Дзяўчына дае за падарункі. Наколькі быў раз'ёбны першы Dragon Age, настолькі кепскі быў другі Dragon Age. А мне першы не спадабаўся. Аўталевелінг. Я ненавіджу аўталевелінг, ебаны. Ён мне Я спадабаўся пайшоў, гісторыяй. знайшоў нейкі ахуенны даспех, надзеў яго і такі, блядь, там параметры, ну просто да халеры крутыя. І я іду зараз усіх раз'ёбваць. Я раблю першы левел, другі, трэці, і гэтыя даспехі ўжо поўная хуйня, таму што з нейкага орка там нешта падае, і яно ў разы лепш, чым тое, што на мне тады апранута. І я такі тьху, і ўсё. Я так і не прайшоў гэтую гульню. Гэта праблема Скайрыма, дарэчы. Ой, Скайрыма, Oblivion. Абливіон. Да, там таксама такая ж дзіўная сістэма аўталевелінгу. Так само.
ты як можаш зайсці ў пачаткі гульні ў любую лакацыю і там кагосьці забіць, так табе праз 100 гадзін грызевы краб можа пізды даць. Таму мне гэта цалкам незразумела. Ну гэта лечыцца зараз аддонамі і так далей, але Ну гэта ж не тое. Ну да. Я з арыгінальнасць Гэта ж не ваніла. Да, я таксама за ванілу выступаю заўсёды, тыпу. Як максімум я магу дадаць Ідзем абдымацца. як максімум я з задавальненнем магу дадаць, я там перапраходзіў арыгінальную другую Д'яблу ў 2017 умоўным годзе. Я дадаваў на яе патч на шырокафарматныя маніторы, таму што мне не хацелася гуляць у 4К. Не, ну гэта ок, ведаеш. Гэта ў геймплеі ніякай разнастайнасці такой не але я сапраўды атрымліваю асалоду. Другая Д'ябла, гаўно. Нахуй ідзе адсюль, блядь. Мне Д'ябла не падабаецца. Да ёбаный рот, што з вами не так? Ну яна ж сумная. Ну яна аднолькавая, вось ведаеш. Вось для Так, мяне яна аднолькавая. так, Ты чувак, гуляешся таксама. але Там калі ты першая ў лакацыя, 2004 другая. годзе бачыш Д'яблу, другую, для цябе гэта просто вау. Таму што ты Я ніколі бачу, Ну, на ў жыцці дадзены не я бачыў. момант яна бачыў та гаўно. другую Д'яблу ў той час і па-першае гэта вау, але калі ты праходзіш першы мір, другі мір і гэтак далей, ты пачынаеш заўважаць, што ўсё аднолькава. Яно сумнае. Вось Яна аднолькава. вельмі сумная. Вось. Вось і сумная. І яна таксама. вельмі Нудная дрэнна таксама. Вось, яна вельмі дрэнна састарылася. Я не ведаю, мне заебок. Я з задавальненнем прайшоў рэмастер. Ну які тут выйшаў. ведаеш 50 на 50, камусьці падабаецца, камусьці вось. Ну як так, таму што мы. гэта гульня пакалення, можна сказаць, Да, была. да. Я не Гэта- кажу, што яна хуёвая, яна насамрэч цікавая, ёсць свае моманты, але вось я не магу гуляцца доўга ў яе. Гэта як з гуртам Надакучвае. Linkin Park. Вось, нынешнія Гэта як дзеці. ведаеш, было шмат забойцаў Д'ябла, Мгм. але колькі з іх ты можаш зараз назваць? Titan Quest памятаю. І Сакрат. І Сакрат. Ну, і ўсё. І ўсё, больше. Так. так. Silverfall. Torchlight. Ну Torchlight, ён же Ён пазней. пазней. Ну гэта Ён ўжо вельмі сучаснае нешта такое. Ну Да, так. да. Silverfall был яшчэ такі. Не, ну Сакрат, вось Сакрат мне Сакрат падабаўся. цудоўны быў, насамрэч. так. Та і Titan Quest нормально. Titan быў. Quest таксама, Да. так. І Titan Quest таксама, У так. параўнанні з гэтай мрачнасцю Д'ябла і ўсей. Да. Ну, Д'ябла тое ж мне... Dark Fantasy. Ну так, мне падаецца, Д'ябла больш брала ось якраз такі сюжэтам і якраз Ой, да які такі... там чувак, я упершыню, блядь, Слухай, блядь, Diablo 2 у Д'ябла даведаўся. вельмі багаты сюжэт. Я Вельмі ведаю, багаты. але я даведаўся Бля, яго... у Д'яблы там на цябе арда і вялікі натоўп ворагаў ляціць, і Мгм. ты іх у труху месіш. Ніякая гульня такога кайфу не давала цябе. Што ты То вось нават улятаеш у натоўп і просто рубіш усіх. Мгм. Там ці з луку, ці магіі, ці яшчэ чым. Ось. Ну і калі так можна назваць, вялікі мір, ці што, такі, дзе ты бегаеш. Там не раз туды-сюды прайшоўся, ну, трэба туды пайсці, туды павяртацца і так далей, гэтак далей. Ну, слухай, так. Ну, ўсё роўно, ну, тыпу, нічога з гэтым не зрабіць, гэта веха. Я вось хацеў закінуць, што вось сучасныя дзеці у большасці сваёй не разумеюць, у чым ахуенен Linkin Park. А тыя, хто... То я ж той мо... Ну Ахуенно. добра, не, я зараз на вінілі слухаю Linkin Park. Да. А мне ўвогуле не падабаецца. Так, але адмаўляць Linkin Park у тым, што яны былі музычнай вехай, якая вельмі моцна Не, паўплывала ну, на музыку гэта таго так. часу, гэта адмаўляць ім у гэтым нельга. Таму то тое ж самае з Д'яблай. Д'ябла стварыла жанр. І Д'ябла Так. стварыла шмат Д'ябла-клонаў. Д'ябла стварыла шмат механік, якія разышліся па іншым гульням. Вось гэта, ведаеш, вось як, напрыклад, Зельда, як яна, боже мой, мінішка, божухна, якая у якой на метакрытике 99%. Гэта што было? Любая? Гэта быў... Warrior. Божухна, Гэта, блядь, Ocarina of Time. Ocarina of Time, так. Вось наколькі моцна Ocarina of Time паўплывала механікамі, то бок, ну вось калі вы разумееце, вось Хадзіць. Dark Soulская тэма, што ты бярэш у прыцэл якогасьці ворага. Блядь, феномен Dark Souls я ввогуле не разумею. А не, мне нормально. Я ва ўсе Dark Souls гуляў, я гуляў у Bloodborne, я прайшоў Elden Ring. А Ты мне прыйшоў, здаецца, ёсць. Ну я нагуляў яго там колькі там 40 гадзін, мне ну типу я паглядзеў Elden Ring. Я калі так лічыць, я не прайшоў і Zelda Tears of the Kingdom. Ты не прайшоў. Але
Да, але ну я не забіў Ганандорфа. Добра, Але а я маленні ў Элдерінгі ты колькі разоў забіў? Ніколькі. Ну вось. А гэта нават не апошні босс. Ну, да. Не, Dark Souls тут ёсць адказ, мне здаецца, таму што ўсе гульні на той момант яны былі такія аказуаленыя збольшага. То есть там вось, быў ну, вось запыт, гэты Press якія X натрапілі. to win і гэтак далей, ніякага чэлленджа То бок не было. людзям і хацелася таму попа болю. гэтак далей. Не Вось, попа болю, а потым хацелася з'яўляецца самого Dark геймплея. Souls, дзе ты нават і крок не можаш зрабіць, як цябе збіваюць. Вось, і ты такі, што, чаму гэта так? І механіка ўвогуле цікавая. Вось. І гэта, мне здаецца, сваёй хардкорнасцю на той момант яна і захапіла шмат каго. Слухай, мне падаецца, я бы вось из Souls-лайкаў я бы, мне падаецца, напэўна, аддаў бы перавагу Bloodborne. Таму што ў Bloodborne няма адной механікі, якая ёсць ва ўсіх Souls-лайках. Накшталт? Вага амуніцыі. Ведаеце, вага гэта... амуніцыі, да. Тут нават можна яшчэ больш чаго сказаць. Гульні хардкорныя былі насамрэч. Де, было шмат. Але гэта была японшчына. Да. Японскія гульні былі хардкорныя. Dark Souls гэта першая японшчына, якую полюбілі ў Еўропе і ў Амерыке. Не, я з табой не згаджуся, таму што першая складаная японшчына, якую полюбілі ў Амерыцы, гэта быў Devil May Cry. Ну гэта ўжо. Калі Devil May Cry 3 выйшаў, ён выйшаў крыху раней за Demon Souls, ён таксама вось карыстаўся гэтымі механікамі, дзе табе, ну ты быў павінен глядзець на анімацыі ворагаў і так далее. Але у Devil May Cry былі у Devil May Cry былі вельмі складаныя боссы, але звычайныя мобы былі, ну тыпу нармальныя, і ты ад іх не падыхаў. Вось, а у Dark Souls вось гэтая тэма з смерцю і з тым, што ты заўсёды перараджаешся, яно было возведзена ў абсалют, таму што тыпу цябе ідэальна закальцаваны луп атрымліваўся, дзе ну тыпу геймплейны луп, дзе ты намагаешся, атрымліваеш нейкі экспірыенс, падыхаеш, атрымліваеш экспірыенс, а потым перамагаеш, і праз гэта ты атрымліваеш асалоду. Вось. Потому что третий Devil May Cry, он таксама про то, что ты траешься. Не ты прокачиваешь персонажа, а ты сам прокачиваешься. Так. Вось, напрыклад, чаму мне падабаецца тая ж самая Зельда. У Зельде ніколі няма ніякай прапампоўкі, і у тебя адразу ўсё ёсць для таго, каб пачаць гуляць. Але вось там, напрыклад, як з Breath of the Wild, калі ты не ты можаш вельмі лёгка прапусціць гэтае шрайн, дзе цябе навучаюць бою, і ты не даведаешся про то, што ў Зельдзе ёсць перакаты, контрудары, што ты можаш... Я прайшоў гэтыя шрайны, але я забыў про гэта ўсё. Ну вось. Таму мне вось вельмі падабаецца, ці вось, напрыклад, як Super Mario Odyssey. У цябе няма такога, што ты неяк прапампоўш. У цябе з самага пачатку, з першай хвіліны даецца усе намаганні, каб просто ты, ну, усе здольнасці, каб прайсці гэтую гульню. А як ты імі будзеш карыстацца, уже ты абіраеш сам. Ці вучышся ты як гулец, ці не вучышся. І там, напрыклад, як у таго ж Super Mario Odyssey, ты вельмі лёгка прайдзеш Super Mario Odyssey, не навучае складаным механікам, таму што яна так пабудавана. Але калі ты хочаш прайсці гульню цалкам на 100%, прыйдзецца вельмі моцна паебацца. Таму што Super Mario Odyssey у якісьці момант просто ператвараецца ў Dark Souls. Нічога сабе. Да. Мне падаецца, што на гэтай ноце. Да, трэба сканчваць. База. Лёх, вялікі дзякуй, што прыйшоў. Спадзяюся, што не Дякую вам, што паклікалі. Да, што хочацца сказаць. 2023 вось асабіста для мяне выебаў нас. Да, быў ёбаным гаўном. Ой, гэта так. Нахуй яго. Так, слышь, ты ў 2023 ажаніўся. Дарэчы, віншую. Ну, гэта нешта такое. Адно другога не адмяняе. Да, насамрэч. Свет у аконца нейкае просто. У астатнім гэта просто... Я не ведаю, ці нешта зменіцца ў жыцці за 2024, таму што я не зусім веру тое, што калі змяняецца год, што нешта абнуляецца, таму здаецца пакутаваць будзем і далей. Я таксама ў гэта не веру, але ўсе даўгі раздаў да новага года. Вось, таму ёсць адказ, як жыць лепей, і просто падумайце аб гэтым. Просто звычайны совет ад чалавека. Подпішыцеся, блядь, на Patreon першага гікаўскага. І ўсё. Подпішыцеся на Patreon Ретро-геймер Беларусь. Ваше жыццё сапраўды стане лепей, калі вы нам занесеце грошай.
С Новым годом! Таксама рэклама майго каналу про Так. рэтра-геймер Беларусы, што яшчэ магу дадаць, што Еще дядька запустил новый канал «Белое я, паліто». канешне, зараз і знаходжуся ў творчым крызісу і гэтак далей, але чакаем майго пераезду ў Польшчу, бо тады ў Польшы я калі пачну пускаць карані, я пачну пускаць карані, вось я пачну закупляцца гульнямі, там вельмі ахуенны выхад на рэтра-рынак еўрапейскі, кампутары, Аміга, Камадор, вось гэта ўсё. Ой, гэта такая смаката будзе, вы яшчэ пабачыце. І вось я гэта буду калекцыяніраваць і пачну зноўку ўсё рабіць. Таму чакайце. У мяне ўсё. Спадзяемся, што 24-й нас раз'ебе, але ў добрым сэнсе. Спадзяемся. Так. Ды мы яго раз'ебем, блядь. Што яшчэ дадаць, блядь? Жыве Беларусь, блядь. Жыве вечна. Жыве.